Добрый день. Мяне зовут Віктор Свякла. Я навуковы супрацоўнік аддзела рэдкіх кніг і рукапісаў Цэнтральнай навуковай бібліятэкі імя Якуба Коласа Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Сёння наша бібліятэка сумесна з Дзяржаўным музеем гісторыі беларускай літаратуры адзначае 115-годдзе з дня нараджэння паэта і вучонага Петра Фёдоровича Глебкі. З гэтай нагоды мы знаходзімся ў акадэмічнай бібліятэцы у мемарыяльным пакоі Петра Глебкі. Перш за ўсё мне хацелася б расказаць, адкуль узяўся гэты пакой, якая яго гісторыя, як гэта ўсё да нас трапіла. А гісторыя была наступная. Будынак, у якім мы зараз знаходзімся, будынак бібліятэкі, быў здадзены ў эксплуатацыю ў 1967 годзе. З гэтай нагоды былі вялікія ўрачыстасці, былі запрошаны кіраўнікі акадэміі навук і іншыя вядомыя асобы. Быў сярод іх Петро Глебка. Ён выступаў з прамовай, і менавіта тады ён упершыню агучыў свой намер перадаць свае кнігі і свой архіў пасля смерці ў бібліятэку. Ён быў ужо на той час немаладым чалавекам, ён ужо адчуваў, што яго жыццёвы шлях магчыма хутка скончыцца, што праз 2 гады, дарэчы, адбылося. І вось ужо задумваўся пра лёс сваёй бібліятэкі і свайго архіва. Пасля смерці пісьменніка яго жонка Ніна Іларыёнаўна выканала волю мужа. Няхай не адразу, няхай не ў першы год, але і яго архіў, і бібліятэка апынуліся ў акадэміі навук. Гэта было, перадаваліся яны ў 2 этапы. Першы ў 70-тыя гады, астатнія ўжо ў 80-тыя, на пачатку 80-х. Разам з архівам і бібліятэкай да нас перайшло і абсталяванне працоўнага кабінета Петра Фёдоровича. Вось усё, што вы бачыце вакол, так выглядаў яго працоўны кабінет на яго кватэры, якая знаходзілася па вуліцы Карла Маркса. І мэбля, і ўсе ўпрыгожанні, і падарункі, і партрэты, вось гэты бюст. Гэта ўсё належала Петру Глебку. Тут няма фактычна аніводнай рэчы, якая б не належала паэту-акадэміку. З гісторыяй мемарыяльнага кабінета Петра Глебкі мы крыху пазнаёміліся, але тут кожны экспанат мае сваю цікавую гісторыю, і пра найбольш значныя з іх я вам зараз раскажу. Па-першае, вось гэты бюст Петра Глебкі. Аўтарам яго з'яўляецца наш вядомы скульптар Заір Азгур. Увогуле вядома пра 3 бюсты Глебкі работы Азгура. Вось гэты, які знаходзіцца зараз у кабінеце. Другі, ён цяпер знаходзіцца на радзіме пісьменніка ў аграгарадку Літвяны Уздзенскага раёна, дзе працуе мемарыяльны музей Глебкі. Ларыса Петровна, дачка пісьменніка, расказвала, што якраз вось той экземпляр адзін час экспанаваўся нават у маскоўскай Трэцякоўскай галерэі. І трэці, гэта бюст Глебкі, які знаходзіцца на яго могілках, на ўсходніх могілках Мінска, на яго магіле. Партрэты Глебкі таксама выкананы вельмі вядомым дзеячам нашага мастацтва. Звалі гэтага мастака Мікалай Гусеў. Ён у жанры партрэта працаваў даволі часта, і Глебка быў не адзіны наш пісьменнік, партрэт якога Гусеў зрабіў. Добра вядомы партрэты Янкі Купалы і Петруся Броўкі, работы Мікалая Гусева. Дачка Глебкі успамінае Мікалая Гусева як вельмі добрага, вельмі чулага чалавека.
Ён шмат каму дапамагаў і ў мірныя гады, і ў ваенныя гады ён ратаваў людзей. Яна расказвала, што сям'я вядомага скульптара Андрэя Бембеля не выжыла бы ў гады вайны без дапамогі Мікалая Гусева. З Глебкай таксама быў знаёмы, выканаў не толькі яго партрэт, але і партрэт яго жонкі Ніны Іларыёнаўны. Другі партрэт, вось гэты, лічыўся ў сям'і Глебкаў чамусьці незавершаным. Магчыма, ён яшчэ забіраўся над ім яго дапрацоўваць, але, на мой погляд, гэта ўжо скончаны твор мастацтва. Ён не стварае ўражання незавершанага. У вышыванцы вы бачыце Глебка і на бюсце работы Азгура. Вышываначка у нас засталася і сярод экспанатаў. Вось я так яе акуратненька пакажу. Адрозніваюцца. Там вось яна двухрадная, тут адзін рад. Кажуць, што ў яго яшчэ была і з блакітным арнаментам. На фотаздымках можна, дарэчы, бачыць Глебку ў вышыванцы. У нас у архіве такі фотаздымак знайшоў, але блакітная там, ці чырвоная, ці іншага колеру не атрымліваецца у нас даведацца, бо чорна-белы здымак. Шмат экспанатаў у гэтым пакоі Глебка атрымліваў у якасці падарункаў. Вось гэты гадзіннік з выявай Пушкіна ён атрымаў ад свайго сябра Ефрэма Сенько. Гэта быў падарунак да яго 50-годдзя. Побач скульптурная кампазіцыя «Тройка». Гэта ўжо дар ад сяброў пісьменнікаў, ад Саюза пісьменнікаў. Пасведчанні Ларысы Пятроўны. Гэты падарунак яму ўручаўся на сцэне Купалаўскага тэатра. Там адбываліся ўрачыстасці, і менавіта там Глебка атрымаў гэты падарунак. А гэта ў маіх руках ужо падарунак да 60-годдзя паэта. Аўтарам гэтага пейзажа з'яўляецца наш вядомы мастак Еўген Еўстахавіч Красоўскі. З Глебкам яны таксама былі ў добрых адносінах. Красоўскі ў свой час прапаноўваў Глебку і свой праект экслібрыса для яго бібліятэкі, пра што мы пагаворым пазней. У архіве пісьменніка захаваліся партрэтныя замалёўкі, нават шаржы работы Красоўскага. А вось на гэтай карціне гэта выява Коктебеля. Я прачытаю вам надпіс, які зроблены на адваротным баку. Петру Глебку ад Красоўскага в 6-й дзень 1965 года. Славны дзень рождения. Вось гэта папка, ці гэта вокладка запісной кніжкі, блакнота. Яна вось так вот открываецца. І тут на ёй мы бачым надпіс. Прозвішча Глебка напісана лацініцай. Адкуль гэтая рэч узялася ў Петра Фёдоровича. Не кожны ведае, што Глебка быў не толькі пісьменнік і вучоны. Глебка, можна сказаць, быў яшчэ беларускі палітык і грамадскі дзеяч. Ён удзельнічаў у генеральных сесіях, у сесіях Генеральнай асамблеі ААН. І не адзін раз, а ажно 4 разы. І вось, напэўна, усім удзельнікам раздавалі вось такія рэчы. Мы бачым сімвала голуб. Па гэтай сімволіцы можна здагадацца, што гэтая рэч адносіцца якраз да часоў яго працы у складзе беларускай дэлегацыі ААН. Ларыса Пятроўна нам гэта пацвердзіла. Але галоўная каштоўнасць гэтага кабінета – гэта бібліятэка Петра Фёдоровича. Гэтыя кнігі ён збіраў на працягу ўсяго свайго жыцця. Уласнікам першых з іх ён стаў дзесьці яшчэ ў сярэдзіне 20-х гадоў. І да апошніх гадоў ён працягваў папаўняць свой кнігазбор. Усяго ад Петра Глебкі ў нашу бібліятэку патрапіла 3867 кніг. Усе яны захоўваюцца ў гэтым кабінеце. Усе яны
доступные читачам. У нас часто приходят экскурсанты, и многие здзіўляюцца. Им здаецца, что это некая музейная экспозиция, тут нічога нельга кранаць нават пальцем. На самой справе все гэтыя кнігі па заявках чытачоў выдаюцца ў чытальную залу, з імі можна працаваць, дакранацца да тых самых выданняў, якія калісьці гартаў Глебка. Што ўяўляла сабой гэтая бібліятэка? Ну, гэта была тыповая бібліятэка гуманітарыя. Тыповая бібліятэка пісьменніка і тыповая бібліятэка вучонага гуманітарыя, якім Глебка быў ужо ў пасляваенныя гады нават, напэўна, больш, чым пісьменнікам. У першыя гады, калі яна папаўнялася, сюды трапляла шмат выданняў мастацкай літаратуры. Глебка сябраваў з многімі маладымі беларускімі пісьменнікамі, членамі літаратурных аб'яднанняў «Узвышша», «Маладняк». Канешне, яны абменьваліся кнігамі, яны адзін аднаму дарылі, калі не дарылі, дык куплялі кнігі сваіх сяброў. Такім чынам папаўнялася гэтая бібліятэка. Канешне, кнігі Пятра Глебкі самога у нас ёсць. Вось яго першыя зборнікі я хацеў бы вам паказаць. «Шыпшына» – гэта першая кніга лірыкі, якая выйшла. У нас вось тут нават два асобнікі. Вось гэты належаў самому Глебку. Вось ён падпісаны, тут яго стаіць аўтограф. А вось гэты асобнік, ён неяк іншым шляхам трапіў у бібліятэку, не ў складзе яго кнігазбору, але цікава, што надпіс, зроблены Глебкай, ёсць і тут. Гэта дароўны надпіс, і нават з вершаванымі радкамі. Вось толькі не ўдаецца разабраць, каму адрасаваны. Таму што абрэзаны тэкст напісана «Дарагому Максім Лужанін», можа быць. Некія яшчэ версіі, у кожнага, магчыма, свае. І такое чатырохрадкоўе. «Зацвіце шыпшына, буйна закрасуе, калі трэба згінем, крыўду ж закасуем». 14 кастрычніка 27 года. Пятро Глебка, Менск. Это ўжо пазнейшыя кнігі, але таксама даваенныя. «Урачыстыя дні», «Мужнасць», паэма «Арлянка». Фактычна ўсе выданні, якія выходзілі ў той час, все кнігі Пятра Глебкі, яны ёсць у бібліятэцы, і большасць іх, канешне, захоўвалася ў яго асабістай бібліятэцы. Ну, а наконт падарункаў ад сяброў, ну, не толькі маладыя, як я казаў, дарылі. Пісьменнікі старэйшага пакалення, Якуб Колас, Янка Купала. Вы ведаеце, канешне, што «Узвышша», як утваралася, адзін з пунктаў праграмы быў, это павага да творчасці пісьменнікаў-папярэднікаў, выкарыстанне іх літаратурных традыцый, што адрознівала іх ад «Маладняка». Ну і паважаў, канешне, як асобы Якуба Коласа і Янку Купалу, і яны яго таксама паважалі, прыходзілі ў госці. З мноства кніг Якуба Коласа, якія належалі Глебку, я вось вырашыў паказаць у першую чаргу гэтую дзіцячую кніжку «Міхасёвы прыгоды». Яна выйшла ў дзяржаўным выдавецтве Беларусі ў 1935 годзе. Зацікавіў дароўны надпіс. «Міламу Петрусю Глебку у надзеі, што ён дасць чытача міхасёвых прыгодаў». Вось гэта вось аўтограф Коласа. Колас таким образом намекнул бездетному Петру Глебку, что пора уже обзаводиться детьми у 30-годовом возрасте.
Янка Купала, вось две кніжачкі. Гэта таксама не ўсе кнігі Янкі Купалы, якія, канешне, былі ў Глебкі. Таксама з дароўнымі надпісамі. Ноніку Глебку, Янка Купала, вельмі просты аўтограф. Вот так зафіксавана яго імя, якім яго называлі сябры, добра вядомыя сябрам. Кажуць, што прыдумаў яго Кузьма Чорны. Соня, Ноня, называў ён Глебку. Глебка меў у маладосці звычку па начах працаваць, зранку доўга спаць. Кузьма Чорны наадварот. Хадзіў у госці да Глебкі зранку. І доўга чакаў, пакуль ён прачнецца. Вось такое. Это уже милым Глебкам ободвум, и Петру, и Нине. От шчырага сэрца. Янка. Вельмі простыя надпісы Янкі Купалы. Кандрат Крапіва, канешне, таксама. У розныя гады. І ў маладосці, і ў сталым веку яны абменьваліся кнігамі, дарылі адзін аднаму. І вось з розных гадоў я две кніжачкі падабраў. Медведзічы. Это з гадоў іх маладосці. Выданне 32-го года, а дароўны надпіс 33-го. Петрусю Глебку, які таксама, як і Кузьма Чорны, быў прыроду гэтай кніжкі. 21 лютага 33-го года. А 40 баек гэта ўжо пазнейшае выданне, гэта ўжо 67-й год. Такое вось прыгожая ілюстраваная кніга Кандрата Крапівы, якую ён, канешне, не мог не падарыць Петру Фёдоровичу. Петру Фёдоровичу Глебку на ўспамін аб пройдзеных разам шляхах. Кандрат Крапіва, 19 студзеня 67 года. Петрусь Броўка. У ўсіх траіх былі побач, дарэчы, дачы. Так званый дачный поселок под назвой Конпетры. Кондраты, два Петры, три дачы побач. Ну і таксама сябравалі. Вось Броўка паэт, але чамусьці вось мне патрапіліся кнігі менавіта празаічныя. Вось гэта повесць. І тут такі, на першы погляд, інтрыгоўны надпіс, які патрабуе каментарыю. Пётру ад Пётры, ліхому кавалерысту, самарцу, які выбіў на стрэльбішчы 1 ачко, а ў карты выбівае 21. 31 год. Чаму Глебка кавалерыст? І чаму ён самарац, на першы погляд, незразумела. Справа ў тым, што яны разам, два Петры, былі у творчай камандзіроўцы ў 7-й кавалерыйскай самарскай дывізіі. Знаёмілі там вайскоўцаў з літаратурнай творчасцю, з азамі літаратурнай творчасцю, ну, заодно мелі намер, можа, што-небудзь пра лёс вайскоўцаў напісаць, натхніцца якімі-небудзь там новымі тэмамі. Вось таму такі надпіс. Страляў Глебка сапраўды слабавата. Кажуць, што ён спрабаваў там, і Ніна Іларыёнаўна спрабавала, якая прыязджала яго праведаць, дык яна ў стрэльбе пулевой паказала большыя поспехі, чым муж. А калі зліваюцца рэкі, Броўкі, гэта ўжо таксама зусім іншы час. Дарагому Петру Глебку з павагай і любоўю да тваёй паэзіі і чакаючы прозы. У 58 годзе напісаў Петрусь Глебка, Петрусь Броўка. Таксама чакаў, што Глебка паспрабуе сябе у прозе. Ну, маю анкету ён напісаў, не зусім мастацкая проза, але некі такі цікавы жанр, які вельмі, асабіста мне было вельмі прыемна чытаць. Максим Танк.
Книга называется «Глоток воды», сборничек вершаў. І абыграў гэта Максім Танку дароўным надпісу. «Дарагі Пятро, прызнацца, баяўся паслаць табе гэты глыток вады, каб не пакрыўдзіўся ты і не падумаў, быццам я забыўся і не ведаю, што п'е мой кум. Зразумела, я не забыўся і помню, і пры сустрэчы знайду нешта лепшае і мацнейшае, як гэты глыток вады». Максім Танку, у 64-м годзе гэта было напісана. Пісьменнікі з іншых рэспублік СССР таксама дарылі Глебку кнігі. Яго, бадай, бліжэйшы сябар з рускіх пісьменнікаў быў Александр Прокоф'еў. Кніг, падараных Прокоф'евым, шмат. Ён быў немнагослоўны. Ён у дароўных надпісах ён эканоміў словы. Вельмі прыемна, што кніга, якая выйшла ў 31-м годзе, з Глебкам яны тады яшчэ былі незнаёмы. Зборнік вершаў «Полдзень» называецца. Але праз 15 гадоў пасля выхаду гэтай кнігі, у 46-м, калі яны ўжо былі знаёмыя і сябравалі, ён знайшоў недзе асобнічак, магчымасць падарыць Петру Глебку гэту кнігу праз такі прамежак часу. Петру Глебке маю первую книжку. Вось усё, што напісаў Прокоф'ев. Петру, чтобы по нутру. Петро Глебка люблю. Ось такія надпісы. Ён шмат не пісаў. Зато як сустракаліся ў Маскве і ў Беларусь прыязджаў Прокоф'ев па літаратурных справах не раз, то кажуць, у гасцініцы яны і не спалі. Это Іван Шамякін успамінае. Заўсёды запрашаў звычайна да сябе Глебка і разыходзіліся яны пад раніцу ўжо тады. Украінцы дарылі. Алесь Ганчар вось гэтую кнігу падарыў. З іншых рэспублік, вось з гэтай кнігай звязана цікавая гісторыя. Зноў-такі яе расказаў Іван Шамякін. У зборніку ўспамінаў пра Петра Глебку гэта напісана. У Душанбе быў тыдзень беларускай літаратуры у Таджыкістане ў 65-м годзе. Глебка там, іх там вельмі добра прымалі, арганізоўвалі ім культурную праграму, вадзілі з экскурсіямі і зашлі яны, па-мойму, у акадэмічную таксама бібліятэку Таджыкістана. І там ахоўнік фондаў, доктар навук, вельмі эрудыраваны мужчына, вельмі здзівіўся, што Глебка добра ведае ўсходнюю паэзію. Яму паказвалі ўсходнія рукапісы, ён задаваў такія пытанні, якія выдавалі выдатнага знаўцу. І калі ахоўнік фондаў, экскурсавод гэты, спытаў у Глебкі: «Вы вывучалі нашу паэзію?» Ён сказаў: «Любы паэт павінен ведаць усходнюю паэзію. Без гэтага які ж ён паэт». Мірзо Турсунзаде, самы вядомы з таджыкскіх пісьменнікаў, пры гэтым прысутнічаў. Яму вельмі спадабаліся гэтыя словы Глебкі. І вось такі падарунак ад яго, ад Мірзо Турсунзаде, ён прывёз з Душанбе. І яшчэ некалькі кніжак ад іншых таджыкскіх аўтараў. Глебки, примите от вашего друга и брата от всего сердца. Мирзо Турсунзаде, Душанбе, 65-й год. І кнігі рэпрэсіраваных аўтараў, якія сталі ахвярамі сталінскіх рэпрэсій у 30-е гады. Сяброў Глебкі, сярод іх было шмат. І яму таксама многія дарылі. Ось у яго бібліятэцы захоўваецца кнігі з дароўным надпісам Міхася Зарэцкага «Голы звер». Дмітро Кастапенка, тут няма, надпісалі таксама. Яна была такая вось кніжачка «Вольнага табе». Платон Галавач, Сымон Баранавых, пастка, вось такое вось на той час вельмі
арыгінальная ілюстраваная вокладка. З гэтых кніг моя любимая, вось, таксама з вершаваным дароўным надпісам. Першы зборнік маладога Валерія Маракова. 17 ці 18 гадоў яму было тады ў 26-м годзе, калі выйшла гэта кніжка. Малады, перспектыўны, таленавіты паэт, якому прарочыў вялікую будучыню нават Купала. Ад радасці падзяліцца сваёй радасцю вырашыў з Глебкам, падпісаў яму гэту кніжку. Многа ў свеце песень прыгожых, многа ў свеце прыгожых слоў, і на сцежках, усыпаных рожамі, апявалі мы разам сяло. Валерый Маракоў, 21 кастрычніка 26-го года. Ну, на жаль, Валерий Маракоў таксама стаў ахвярай рэпрэсій в маладым вельмі ўзросце. Ну, Глебка, канешне, гэтыя кнігі зберагаў. Ён, можа, не афішаваў тыя гады гэта, але нічога ён са сваёй бібліятэкі не выкідваў у сувязі з гэтымі рэпрэсіямі. І менш гаварыў, можа, пра гэта, стараўся не ўспамінаць, але кнігі захаваў, і гэта яго вялікая заслуга. Ну, а што набываў? Акрамя падарункаў, канешне, ён і іншымі шляхамі кнігі набываў. Якія, дзе, таксама крышачку пагаворым. Якая самая старэйшая кніга ў бібліятэцы Петра Глебкі? Ёсць звесткі, што самая старая датуецца 1804 годам. Ну, але вось гэта не намнога пазней выйшла. 1811 год, статут Вялікага княжества Літоўскага. Выданне менавіта гэтага года. Глебка, вось, адзін з галоўных рарытэтаў яго бібліятэцы асабістай. Такая кніга, як «Дневник Люблінскага сейма» 1569 года, выдадзена ў Санкт-Петербургу ў 1869 годзе. Ужо нават на часы Глебкі гэта была рэдкасць, рарытэт. Кнігі па этнаграфіі, фальклоры Шэйна, Романова. Ну, гэта ўжо ён быў змушаны і па доўгу службы, скажем так, набываць, таму што ён працаваў у інстытуце мастацтвазнаўства, этнаграфіі, фальклора. Ён кіраваў ім. З яго ініцыятывы, можна сказаць, гэты інстытут у акадэміі і ўзнік. Ён быў адным з ініцыятараў. Ну і ў яго бібліятэцы з цягам часу больш стала з'яўляцца, можа, менш мастацкай літаратуры, больш навуковай літаратуры. І па мовазнаўстве, і па літаратуразнаўстве, і фалькларыстыка, этнаграфія, і праблемамі тэатру, і музыкі, і кіно займаўся гэты інстытут. І увогуле шматпрофільная такая установа. І ва ўсім гэтым Глебка хацеў разабрацца, каб быць сапраўдным мудрым кіраўніком. І вось такой тэматыкі кнігі ўсё часцей і часцей у яго пасляваенныя гады з'яўляліся. Цікава. Вось моя любімая кніга. Такой уладальніцкай гісторыі, як у гэтай кнігі, бадай няма ні ў адным выданні з бібліятэкі Глебкі. Гэта «Дудар беларускі» Дуніна Марцінкевіча. Сама па сабе вельмі рэдкая кніга, калі хто валодае ёй, то можна лічыць, што ён валодае кніжным рарытэтам. 1857 год, мінскае выданне. Але вось гэты асобнік, ён увогуле унікальны. У розныя часы ім валодалі да Глебкі. Вось па гэтым экслібрысе можна пазнаць. Гэты экслібрыс апісаны, ён добра вядомы знаўцам экслібрыса. Гэта экслібрыс нікаго іншага, як Вацлава Ластоўскага. Значыць, кніга належала Ластоўскаму. Далей. Куплена ў букініста ў Вільні, 1928 год. Гэта ўжо, напэўна, пасля таго, як кніга перастала быць уласнасцю Ластоўскага. І прозвішча «Дварчанін».
Кніга належала Ігнату Дварчаніну. І кніга пасля была перададзена Дварчанінам, аб чым сведчыць гэты надпіс, у музеі Івана Луцкевіча, Беларускі музей у Вільні. А да глебкі яна трапіла хутчэй за ўсё ўжо пасля расфарміравання беларускага музея ў першыя пасляваенныя гады. Гісторыкі добра ведаюць, што лёс гэтага музея, яго аказалася вельмі лёгка расфарміраваць, але не так лёгка сфарміраваць занова. 11-12 гадоў фактычна не было экспазіцыі. Ну, да запаснікаў мог мець, в прынцыпе, такі ўплывовы чалавек, як Глебка, мог атрымаць доступ, я думаю. Нейкім чынам ён атрымаў доступ, скажам, і да кніг, якія з кнігазбора ксяндза Адама Станкевіча пасля рэпрэсій. Вось кніг, я дакладна не помню, невялікая колькасць, не больш 10. Вось гэтым штампікам кнігазбор ксяндза Адама Станкевіча пазначаны. Вось гэта матэрыялы для изучення беларускіх говораў Каўскага, калісьці былі ўласнасцю ксяндза Станкевіча. Штампы розных віцебскіх бібліятэк. Вось мы бачым, якія адносіны меў Глебка да Віцебска. Цяжка сказаць, асабліва блізкіх, напэўна, і не меў. Больш за 30 кніг са штампамі розных віцебскіх бібліятэк да яго патрапілі. Так што гісторыя папаўнення гэтага кнігазбора вельмі цікавая, яе трэба даследаваць, для кнігазнаўцаў там шмат работы. Што зрабілі, з дапамогай чаго даследаваць? Вось такі каталог наша бібліятэка выпусціла. Бібліятэка акадэміка Петра Фёдоровича Глебкі. Поўныя апісанні гэтых кніг, якія знаходзяцца ў яго бібліятэцы, кожнай без выключэння. І не толькі бібліяграфічныя апісанні, але і такога вось рода інфармацыі, як тэксты дароўных надпісаў, уладальніцкія надпісы, штампы, паметы розных бібліятэк, некаторыя фізічныя асаблівасці кніг. Тут усё адзначана. Ну і, канешне, карыстацца гэтым каталогам, думаю, будзе зручна для тых, хто хоча больш даведацца пра Пятра Глебку вось у такой іпастасі. Таму што Пятро Глебка бібліяфіл, гэта таксама цікавая тэма, і, магчыма, хтосьці захоча гэта даследаваць. Вельмі цікавая гісторыя экслібрыса Пятра Глебкі. Зразумела, што для такому саліднаму бібліяфілу быў патрэбен экслібрыс. Хаця Глебка, в прынцыпе, сам не надаваў гэтаму асаблівай увагі. І пры жыцці ён так і не набыў экслібрыс для сваёй бібліятэкі. Гэта не значыць, што яму яго ніхто не прапаноўваў. Яму прапаноўвалі і прапаноўвалі вельмі вядомыя ў Беларусі мастакі. Першым быў Анатоль Тычына, вядомы наш графік і вельмі вядомы майстар экслібрыса. Ён у сваім экслібрысе хацеў падкрэсліць паэтычную сутнасць асобы Пятра Глебкі, гуслі, пяро, папера, пергамент. Зусім па-іншаму падышоў да тэмы Яўген Красоўскі, пра якога мы ўжо гаварылі. Вось на гэтым экслібрысе, вы бачыце, тут ужо купальская тэматыка захацелася. Захацелася беларускай лірыкі, пісаў у запісцы да Глебкі Яўген Красоўскі. На выяве дзяўчына кідае ў ваду вянок. Вельмі цікавы экслібрыс прапанаваў Пятру Глебку яшчэ адзін Яўген Красоўскі. Справа была ў 69-м годзе. Гэта быў апошні год жыцця Пятра Глебкі.
У Красоўскага ўвогуле ленінская тэма ў творчасці прысутнічала, ну і ў экслібрысе ён такую задуму вырашыў ажыццявіць. Глебка чытае газету з партрэтам Владимира Ильича Леніна, нібыта выдадзеную да яго стагоддзя, з надпісамі 1870-1970. Магчыма, хацеў выразіць такую думку, нешта накшталт Глебка жыў, Глебка будзе жыць. Ну, але атрымалася так, што Петро Фёдорович не дажыў да 1970 года. Невядома нават, ці пабачыў ён гэты экслібрыс, магчыма, ўжо і ні Іларыёнаўне ён быў падараны. Быў яшчэ такі мастак Мікалай Тарасікаў. Яго экслібрыс, калі, вось, допустим, Тычына хацеў падкрэсліць, што Глебка выдатны пісьменнік, Тарасікаў бачыў у асобе Глебкі навукоўца. Там будынак прэзідыума Акадэміі навук з калонамі. У архіве музея літаратуры і мастацтва можна, дарэчы, паглядзець эскізы гэтага экслібрыса і бачна сама эвалюцыя задумы. То Тарасікаў дамалёўвае там на прыступках будынка Савуту. Ён яе прыбірае і увогуле ён потым максімальна лаканічна. Будынак, кніжка на даху разгорнутая і надпіс «Экслібрыс Петра Глебкі». Ну, але перш за ўсё таму, што Петро Глебка не вельмі дбаў пра экслібрыс. Напэўна, ён не карыстаўся, не скарыстаўся ні адным з названых экслібрысаў. А вось пасля яго смерці ўжо Ніна Іларыёнаўна задумалася больш сур'ёзна. Ну, па-першае, трэба было выконваць волю мужа і перадаваць гэта ўсё ў акадэмічную бібліятэку. Яна, відаць, трывожылася, каб кнігі там не пагубляліся, не растварыліся ў агульнай масе. І вось такі знак, які апазнавальны на іх павінен быць, рашыла Ніна Іларыёнаўна. Зноў пачаліся кантакты з мастакамі, і малады на той час мастак Мікола Купава. Мікола Купава прапанаваў ёй свой эскіз экслібрыса, выкананы ў тэхніцы лінагравюры. Вось такі вельмі дарэчны, вельмі кампазіцыйна вытрыманы экслібрыс. Пейзаж гэта радзіма, я размаўляў, дарэчы, з аўтарам наконт гэтага экслібрыса. Ён кажа, што пейзаж гэта адно з урочышчаў на радзіме Якуба Коласа, натхніла яго на стварэнне гэтага пейзажу. Ну, тут сувязь паэта з Мінскам, ён хацеў паказаць герб Мінска ў нас ёсць, разгорнутая кніга, бусел, ну, такая тыпова беларуская тэматыка. Ну і Ніна Іларыёнаўна гэты кніжны знак ухваліла. І фактычна на любой кнізе, якую мы не возьмем з паліц, мы бачым гэты экслібрыс. Архіў Петра Глебкі паступіў да нас у бібліятэку ў адзін час з яго кнігазборам, быў дастаткова хутка апрацаваны. Вынікам гэтай апрацоўкі стала складанне вось гэтага вопісу, у які ўвайшлі 2781 справа. Тут ёсць і рукапісы яго твораў, і багаты фотаматэрыял, і яго біяграфічныя дакументы, матэрыялы працы яго ў розных установах, і ў пісьменніцкіх, і ў Акадэміі навук, і ў іншых установах. Канешне, вельмі цікавая яго перапіска, асабліва перапіска 20-30-х гадоў з яго сябрамі, пісьменнікамі па маладняку, па ўзвышшы. Архівам гэтым сёння карыстаюцца, можа, не вельмі часта, але ўсё-такі карыстаюцца, і вынікі гэтага выкарыстання, вось адзін з апошніх актыўных карыстальнікаў, Ганна Северынец, якая недавно выдала сваю кнігу пра Петра Глебку, шмат матэрыялаў у ёй было ўзята менавіта з архіва Петра Фёдоровича.
А што датычыцца асобных дакументаў, вось кожная справа захоўваецца ў такіх папачках. Вось у гэтай папцы ў прыватнасці у нас такія рэдкія каштоўныя дакументы, як некалькі пратаколаў пасяджэнняў літаратурнага аб'яднання «Узвышша» 30-31 гадоў. Глебка быў сакратаром, гэта яго почерк, гэта яго рукой напісаны дакумент. Ну і на гэтых пасяджэннях ужо вырашалася справа лёсу маладняка фактычна, лёсу Узвышша, і гэта ўжо пратаколы тых часоў, калі пагражала літаратурнаму аб'яднанню гібель і яму самому, і яго членам. Яны вырашалі, як выправіць сітуацыю, як разумелі ўжо многія, што справа цяжкая. І вось гэта вельмі каштоўны дакумент для нашых літаратуразнаўцаў. Для нашых літаратуразнаўцаў ён, я думаю, быў бы для многіх цікавы, но многія, некаторыя і карысталіся. Спадзяюся, што мы вельмі добра і цікава правялі гэту гадзіну ў мемарыяльным кабінеце Петра Глебкі, але хацелася б пажадаць нам усім не забывацца пра гэтага пісьменніка і вучонага, і ўвогуле выдатнага дзеяча беларускага. І пасля таго, як міне яго гадавіна з дня яго нараджэння, заходзьце да нас у бібліятэку. Мемарыяльны пакой Петра Фёдоровича Глебкі адкрыты для экскурсій. Экскурсіі бясплатныя, запісацца можна па тэлефонах нашай бібліятэкі. Ну і звяртайце ўвагу на нашы розныя праекты, звязаныя з жыццём і творчасцю Петра Глебкі, і на праекты Дзяржаўнага музея гісторыі беларускай літаратуры, і на наш бібліятэчны праект у прыватнасці, вось які з'явіўся недавно, віртуальны пакой Петра Фёдоровича Глебкі пачынае сваю работу. У рэжыме онлайн-доступу можна паглядзець, пазнаёміцца з гэтым пакоем. Работа толькі пачалася, мы плануем развіваць яе далей. У прыватнасці хутка там з'явяцца ў адсканаваным у электронным выглядзе некаторыя кнігі з бібліятэкі, будуць нейкія новыя цікавыя навінкі. Гэты праект, я думаю, у нас пойдзе. Ну, такім чынам мы, я думаю, пра Петра Фёдоровича не забудземся, будзем вспамінаць яго яшчэ неаднаразова. Усяго вам добрага, да сустрэчы.